Добрый дзень, шановнае спадарства. Сёння мы працягваем паглыбляцца ў свет грамадзянскай навукі і таксама працягваем размаўляць пра важнасць зялёных зон раслін у гарадах. Наш сённяшні суразмоўца, эколог, навуковец фонду Неруш Натура Владимир Зуяў раскажа пра тое, як кожны з нас, любы чалавек, можа дапамагчы захаваць і развіваць зялёныя тэрыторыі. Владимир, скажите, калі ласка, што ж такое інвентарызацыя зялёных насаджэнняў і чаму гэта важна? Уявіце сабе горад, у якім кожнае дрэва, куст, газон пазначаны на карце, маюць свой нумар і апісанне. Інвентарызацыя – гэта працэс уліку ўсіх зялёных насаджэнняў, вызначэння іх месцазнаходжання і характарыстык. Яна дапамагае стварыць поўную карціну стану гарадской расліннасці. Навошта гэта патрэбна і наколькі гэта складана? Працэс інвентарызацыі сапраўды непросты. Інвентарызацыя дапамагае гарадскім планіроўшчыкам кіраваць зялёнымі зонамі, адсочваць іх змены і планаваць развіццё горада. Калі ў нейкім раёне не хапае зелянення, можна прапанаваць рашэнні. Гэта важна не толькі для навакольнага асяроддзя, але і для здароўя людзей. Дрэвы чысцяць паветра, забяспечваюць цень і нават спрыяюць зніжэнню шуму ў горадзе. А як гэта праходзіць, гэты працэс інвентарызацыі? Гэта працаёмкі працэс. Работнікі горада або эксперты абыходзяць вуліцы, выміраюць дрэвы, запісваюць дадзеныя, робяць фотаздымкі. Напрыклад, у Нью-Йорку ў межах праграмы Trees Count тысячы валанцёраў нанеслі на карту больш за 600 тысяч дрэваў. А ў Беларусі ў 4 гарадах было інвентарызавана 5000 дрэў з дапамогай 60 валанцёраў. Але гэта што, ў Беларусі менш дрэваў, чым у Нью-Йорку, ці проста менш валанцёраў? Не, гэта была асобная пілотная праграма, якая дазволіла распрацаваць методыку гэтай інвентарызацыі пры дапамозе валанцёраў. Вось, дарэчы, якія дадзеныя падчас такой інвентарызацыі збіраюцца? Тып насаджэння, памер, якім стане, якім узросце, гэта вызначаецца пры дапамозе спецыяльных методык. Адміністрацыйная прыналежнасць тэрыторыі, наяўнасць пашкоджання або хвароб. Вось такія дадзеныя яны важны для маніторынгу здароўя раслін і прыняцця рашэнняў аб іх доглядзе. У Беларусі інвентарызацыя зялёных насаджэнняў павінна праводзіцца ў адпаведнасці з законам кожныя 5 гадоў. Але калі пастаянна абнаўляць дадзеныя, гэты тэрмін можна павялічыць. І вось, дарэчы, якая тут роля жыхароў, людзей? Што яны могуць рабіць, як могуць удзельнічаць? Інвентарызацыя зялёных насаджэнняў выдатная магчымасць для грамадзянскай навукі. Валанцёры дапамагаюць праводзіць інвентарызацыю, што скарачае выдаткі дзяржаўных структур і дазваляе ахапіць большую тэрыторыю. Грамадзян навучаюць метадалогіі, працы з пэўнымі праграмамі, мабільнымі праграмамі, выкарыстанню GPS для вызначэння каардынат. І ў Беларусі ўжо праводзіліся такія ініцыятывы, дзе валанцёраў рыхтавалі на спецыяльных семінарах. Дарэчы, гэта можа быць цікава не толькі дарослым, але і моладзі, студэнтам, школьнікам. Гэта добрая практыка і магчымасць унесці свой уклад у развіццё роднага горада. А тады, можа, вы ведаеце, якія інструменты выкарыстоўваюцца для інвентарызацыі? Так, можна запісваць дадзеныя ў просты нататнік або зручней выкарыстоўваць спецыяльныя кампутарныя дадаткі, такія праграмы, як iTree, Flora Incognita, картаграфічныя праграмы ArcGIS, OpenMap і гэтак далей. Яны дапамагаюць збіраць, аналізаваць і захоўваць інфармацыю пра зялёныя насаджэнні. Ну а некаторыя з іх дазваляюць нават прагназаваць стан дрэва ў будучыні. Ну і потым, дзе можна знайсці гэтыя дадзеныя? Яны даступныя для, скажем, агульнага карыстання, ці толькі спецыялісты могуць гэтым карыстацца? Так, у Беларусі даступны дадзеныя аб зялёных насаджэннях шмат па якіх гарадах. Напрыклад, такіх гарадах, як Зельва, Карма, Крышаў, Полацк, Новополацк, Новогрудак, Барановичы распрацаваны планы зялёнага гарадабудаўніцтва, дзе апісаны зялёныя зоны і дзе апісаны перспектывы развіцця гэтых зялёных зонаў. Ну і таксама Нацыянальны статыстычны камітэт Беларусі публікуе штогадовыя зборнікі, такія як ахова навакольнага асяроддзя, якія змяшчаюць інфармацыю аб стане навакольнага асяроддзя і уключаюць дадзеныя аб зялёных насаджэннях. Ну а, скажем, вось далейшыя заходнія суседзі Беларусі? У еўрапейскіх гарадах таксама можна скарыстацца шмат якімі рэсурсамі. Па-першае, гэта партал адкрытых дадзеных Еўрапейскага саюза, дзе можна знайсці апісанне зялёных насаджэнняў, гэта плошча, іх стан, гэта дадзеныя і справаздачы
еўрапейскага агенцтва па навакольным асяроддзі. Ну і, канешне, гэта розныя навуковыя артыкулы, прысвечаныя даследаванням у гарадах Еўропы. Ну, скажем, што рабіць чалавеку, калі ён вось убачыў, што адбываецца нешта недобрае з дрэвам, скажем, не ведаю, яно пашкоджанае, зламанае, ці высохла, і нават можа камусьці упасці на галаву. Ну, вельмі важна паведаміць пра такія выпадкі ў гарадскія службы. У некаторых гарадах ёсць спецыяльныя мабільныя дадаткі, а амаль што ва ўсіх гарадах у гарадскіх адміністрацый ёсць гарачыя лініі, куды можна адправіць фота і каардынаты праблемнага дрэва. Гэта дапамагае хутчэй рэагаваць і, канешне, забяспечваць бяспеку гараджан. Акрамя таго, падчас інвентарызацыі або проста ў паўсядзённым жыцці можна выявіць розныя хваробы і пашкоджанні гарадскіх дрэў. І, напрыклад, дрэвы могуць пакутаваць ад грыбковых інфекцый, такія як там парахнявая гнілата, якая аслабляе ствол і робіць дрэва небяспечным. Часам можна заўважыць белыя або чорныя налёты на карэні ці ствале, то есть гэта таксама прыкмета гніення. Ну, шкоднікі таксама могуць істотна пашкодзіць дрэва, і, напрыклад, караед можа прывесці да поўнага засыхання дрэва, а лістагрызучыя гусеніцы пазбаўляць яго лістоты, што аслабляе расліны і можа прывесці да іх гібелі. Ну, калі на ствале бачныя дробныя адтуліны ці выцякае смала, гэта можа сведчыць пра заражэнне шкоднікамі нават ствалоў. Вы самі асабіста бралі ўдзел у такой інвентарызацыі? Альбо, не ведаю, паведамлялі пра пашкоджаныя ці хворыя дрэвы? Так, адным з беларускіх гарадоў в аколіцах свайго дома пры вызначэнні вот такіх пашкоджанняў я паведамляў у гарадскую службу на гарачую лінію і, канешне же, пасля адсочваў, каб гарадскія службы прынялі пэўныя меры. Ну і вось, дарэчы, была рэакцыя? Была рэакцыя. Тут вось, ці вы сутыкаліся з нечым падобным? Наколькі я ведаю, грамадзяне здесь актыўна паведамляюць пра магчымыя пашкоджанні дрэваў. Пасля у мінулым годзе, калі па гарадах Польшчы прайшоў ураган, моцны вецер, і былі павалены шмат якія дрэвы, менавіта грамадзяне удзельнічалі амаль што на працягу тыдня. Такой, па сутнасці, гэта інфармацыйная была кампанія, калі яны маглі паведаміць у дзяржаўныя службы, у прадпрыемства па абслугоўванню зялёных насаджэнняў інфармацыю, дзе былі паламаныя дрэвы, і давалі дакладныя каардынаты, апісвалі маштабы той бяды. У выпадку хваробы, ці, скажам, час паведамлення ён мае значэнне, ці можна яшчэ дрэва ўратаваць, скажам, калі нехта з жыхароў паведаміць? Так, дрэва якраз можна его ратаваць, таму што уход за дрэвамі гэта не проста спіліць яго і ўсё, таму што дрэва лягчэй вылічыць, за ім танней весці уход, чым проста-напроста зрубіць, калі мы улічваем іх экасістэмныя паслугі. І любое гарадское дрэва, якое расце не адно дзесяцігоддзе, яно варта такога уходу для таго, каб радаваць нас і забяспечваць экалагічную бяспеку гарадскога асяроддзя. Ну што ж, як мы чуем, што для паспяховай інвентарызацыі важна тут такое супрацоўніцтва, так, альбо узаемадзеянне паміж мясцовымі ўладамі, валанцёрамі, і таксама можна яшчэ выкарыстоўваць сучасныя тэхналогіі. Так, грамадзянская навука дапамагае ў кіраванні гарадскімі зялёнымі насаджэннямі. Спадзяюся, што кожны з нас цяпер будзе ўспрымаць дрэвы вакол яшчэ большай павагай і увагай. Дзякуй вялікі за вашу увагу. Подписывайтесь на нас у социальных сетках и до сустрэчы у наступных выпусках.